Вітаю. Пакуль пагаднення няма, угоды не будзе. Гэтак Дональд Трамп пракаментаваў сваю сустрэчу з Владзімірам Пуціным на Алясцы. Амерыканскі прэзідэнт дадаў, нязважаючы на адсутнасць канкрэтных вынікаў, размова была, цытата, вельмі прадуктыўную. Пазней жа стала вядома, што Трамп і Пуцін папярэдне дамовіліся аб спыненні агню ў паветры, паведаміла выданне The Economist. Цяпер усё залежыць ад прэзідэнта Зеленскага, каб ён гэта зрабіў. І я б таксама дадаў, што еўрапейскія краіны павінны крыху падключыцца. Але гэта залежыць ад прэзідэнта Зеленскага. Думаю, калі яны захочуць, я буду на наступнай сустрэчы. Яны збіраюцца зарганізаваць сустрэчу паміж прэзідэнтам Зеленскім, прэзідэнтам Пуціным і мною. Ведаеце, я нават не прасіў іх пра гэта. Не тое, каб я хацеў там быць, але я хачу пераканацца, што гэта будзе зроблена. І ў нас ёсць даволі добрыя шансы гэта зрабіць. У інтэрв'ю каналу Fox News амерыканскі лідар заявіў, што гаспадар Крамля хоча заключыць угоду з Украінай, аднак якія ўмовы для такога пагаднення трэба выканаць, Кіеву не ўдакладніў. Як і не ўдакладніў, хто і калі збіраецца арганізоўваць сустрэчу паміж Владзімірам Зеленскім і Владзімірам Пуціным. Не толькі Трамп, але і ягоны прадстаўнік Джон Коул звязаўся з Александром Лукашенко. Бакі абмеркавалі сустрэчу прэзідэнтаў Расіі і ЗША на Алясцы, а таксама двухбаковае беларуска-амерыканскае ўзаемадзеянне і магчымыя сустрэчныя крокі. Напярэдадні перад сустрэчаю з Владзімірам Пуціным Дональд Трамп паразмаўляў з Лукашенкам праз тэлефон і прыняў запрашэнне ад дыктатара наведаць Менск разам з сям'ёй. Амерыканскі прэзідэнт падзякаваў Лукашенку за вызваленне 16 палітычных вязняў і абмеркаваў з ім магчымасці вызвалення яшчэ 1300 зняволеных. Падрабязнасці гэтай размовы апавёў у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу сталы прадстаўнік Беларусі пры АМ Валянцін Рыбакоў, які выступаў у Трампа і Лукашэнкі перакладнікам. Президент Трамп поблагодарил Александра Григорьевича за решение об освобождении, последнем освобождении 16, он конкретно указал цифру 16 человек. И когда он начал дальше эту мысль развивать, наш президент его остановил и сказал: Дональд, мы работу эту продолжаем, мы ее активно ведем, мы в контакте с представителями и Белого дома, и Государственного департамента США. У нас ведутся постоянные консультации, в том числе и по этой теме. Это вопрос ведь двустороннего, так сказать, движения, да? То есть должны быть приняты определенные решения каждой из двух сторон для того, чтобы эти вопросы благополучно разрешить. Тэлефонная размова Лукашэнкі з Дональдам Трампам магла адбыцца ў тым ліку ў звязку з магчымымі на тэрыторыі Беларусі перамовамі наконт спынення вайны ва ўкраіне. Такую думку выказаў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка, ды патлумачыў гэты тэзіс у эфіры студыі Белсат. Лукашенко хоча дамагчыся ў інтарэсах сваіх і Пуціна правядзення наступнага раунда перамоваў у Беларусі, так званы Мінск-3. І гэта адпавядае інтарэсам Лукашэнкі. І вось гэта сапраўды можа прывесці ў інтарэсах Лукашэнкі да аднаўлення яго суб'ектнасці, да прызнання яго. Гэта дазволіць яму дамагацца таго, каб ён не быў прыцягнуты да адказнасці за злачынства агрэсіі, за ваеннае злачынства звязанае з вывозам дзяцей, за злачынства супрацьчалавечнасці, які ён здзяйсняе на беларускім народзе. І гэта іміджава яго падбудоўвае, калі такія перамовы пройдуць у Мінску. Чэргі на беларуска-польскай мяжы працягваюць ставіць антырэкорды. Сёння а 6 раніцы ў пункце пропуску Берасці сабраліся 4040 легкавікоў, а час чакання з краіны можа заняць нават больш за тыдзень. Дзяржаўны памежны камітэт Беларусі у транспартавых чэргах традыцыйна вінаваціць польскіх калегаў. Паводле ведомства, з пачатку тыдня яны прынялі на сваю тэрыторыю каля траціны легкавікоў ад нормы. На выезд з Беларусі ў пункце пропуску Берасці таксама чакаюць каля сотні аўтобусаў. Літоўскі кірунак застаецца самым загружаным для фураў. Сёння раніцаю ў пункце пропуску Каменны Лог выезду чакалі 360 цяжкавікоў, а у Беня-Конях 450.
Школьныя базары і кірмашы апынуліся ў цэнтры ўвагі камітэту дзяржаўнага кантролю. Прадстаўнікі ведомства падчас маніторынгу правяраюць асартымент тавараў і цэнаўтварэнне на іх. Знайшлі парушэнні. Так у 5 індывідуальных прадпрымальнікаў у Гомлі адсутнічалі дэкларацыі, сертыфікаты, якія пацвярджалі якасць і бяспеку тавараў. У 4 гандлёвых пунктах дзяржаўныя кантралёры выявілі завышэнне цэнаў, напрыклад, надбаўкі на альбомы для малявання. Пры гэтым на каляровыя кардоны, паперу надбаўкі дасягалі 178%. Супраць прадпрымальнікаў распачалі адміністратыўны працэс. А ў Магілёўскай вобласці КДК, у тым ліку праз завышэнне цэнаў на дзіцячыя адзежу і абутак, прыпыніў працу гандлёвага аб'екту. Новая карупцыйная справа. На Гарадзеншчыне міліцыянты выявілі факты буйных крадзяжоў у сельскагаспадарчай арганізацыі. Гаворка пра суму большую за 1 мільён 300 тысячаў рублёў, паведамляе следчы камітэт. Падрабязнасці справы апавялі ў міністэрстве ўнутраных справаў. 38-летний директор предприятия в сговоре с 50-летним главным бухгалтером с ноября 2022 по июль 2025 года незаконно завышали себе зарплаты. Деньги фигуранты переводили на счет 41-летнего брата женщины, который их обналичил и в дальнейшем передавал им. Грошы выдаткоўваліся на асабістыя патрэбы. Досыць вялікую суму, як паведамляюць у МУЗ, дырэктар прадпрыемства прайграў у азартныя гульні. Чальцоў злачыннай схемы затрымалі, ім пагражае да 12 гадоў зняволення. У Жабінкаўскім раёне на Берасцейшчыне гарэла царква. Пажар адбыўся ў святыні свяціцеля Мікалая Цудатворца ў Азятах. Паведамілі у Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў, аднак абышлося без пацярпелых. Паводле ратаўнікоў, якія прыехалі на месца здарэння, дым ішоў з-пад даху царквы. Пажар удалося аператыўна заліквідаваць. Разам з парафіянамі працаўнікі МНС эвакуявалі з святыні. Матэрыяльныя каштоўнасці ў будынку агнём пашкодзіла вонкавую абшыўку званіцы. За апошні час гэта не першы такі выпадак на Жабінкаўшчыне. У канцы ліпеня пажар знішчыў Свята-Міхайлаўскую царкву у вёсцы Сцяпанкі, помнік драўлянага дойлідства, пабудаваны ў канцы 18 стагоддзя. Працаўнікі жлобінскай фабрыкі штучнага футра «Белфа» абураныя рашэннем уладаў закрыць стратнае прадпрыемства. Як паведамляе выданне «Флагшток», на сустрэчу з прадстаўніком меркавана Мінлёгпраму людзі выказалі бачанне сітуацыі ды задалі чыноўніку нязручныя пытанні. И нашим все стараются. Ну почему не могли раньше сделать? Хоть какой-то помощь. Чыноўнік агучыў інфармацыю, што прадпрыемства нерэнтабельнае, таму яго зліквідуюць. 5 жніўня тэлеграм-канал «Свабодны Жлобін» паведаміў, што ў райцэнтры ходзяць чуткі пра ліквідацыю «Белфа», найбуйнейшага ў Еўропе вытворцы штучнага і ваўнянага футра на трыкатажнай аснове. Аднак пра закрыццё фабрыкі размовы вяліся ўжо больш за месяц. І ржавыя, састарэлыя ці проста не працуюць. Жыхарка Мазыра паскардзілася ў сацыяльнай сетцы TikTok на стан атракцыёнаў у гарадскім парку. Мае калегі з інтэрнэт-рэдакцыі датэлефанаваліся да мясцовых чыноўнікаў, запыталі, чаму ў вялікім раённым цэнтры няма куды адвезці дзіця. Паводле аўтаркі відэа, атракцыён «Вясёлыя горкі» стаіць у парку яшчэ з ейнага дзяцінства і відавочна дажывае апошнія дні. Тое ж датычыць і арэляў званочак. Яны параслі травою і заіржавелі. Знікла ў парку чортава кола, стаіць пустым аўтадром. І нават нядаўна адкрыты атракцыён «Каліпса» прапрацаваў усяго 2 гады. Карэспандэнты Белсат.ЭУ патэлефанавалі ў мазырскі райжылкамгаз. Там апавялі, што на баланс у парку 8 атракцыёнаў. І некаторыя ўсё ж такі дапушчаныя да працы. Аднак адкрываюць іх выключна ў выходныя дні. Якое надвор'е чакаць у Беларусі найбліжэйшымі днямі? Сёння ў дзень паветра прагрэецца да плюс 29 градусаў, а на Берасцейшчыне ажно да плюс 33. Праз спёку ў рэгіёне абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Аднак у нядзелю, 17 жніўня, максімум тэмпературы знізіцца на 8 градусаў. Пахаладанне выклікаюць няўстойлівыя паветраныя масы, якія пачнуць паступаць з поўначы Еўропы. Месцамі па краіне чакаюцца кароткачасовыя дажджы ды навальніцы. Пераносімся ў Лондон. Тут рэпрэзентавалі унікальную навінку. Стылёвыя хатнія тэпці, зробленыя са звычайнага пылу, сабранага пыласосам. Аўтар праекту «Нарагаты рай» ператварыў бытавое смецце ў модны экалагічны аксесуар. Відэа незвычайнага вынаходніцтва ёсць у тэлеграме Белсату і зараз у нашым эфіры.
На гэтым у нас усе навіны. Больш падрабязна сустрэчу Пуціна і Трампа абмяркуем у вечаровай студыі Белсат. Я ж на гэтым развітваюся з вами. Да сустрэчы заўтра.